Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі у эфіры Еўрарады, і пачынаем мы сённяшнія наши стрымы с нашим госцікам. З намі на сувязі палітычны аналітык, эксперт міжнароднай аналітычнай сеткі Research Solution Ігор Тышкевич. Добрый дзень, спадар Ігор. Прывітанне. Ігор, давайте пачнем, можа быць, тако для разагрэву, як кажуць, з сённяшняй навіны пра сустрэчу Лукашэнкі з так званым губернатарам Херсонскай обласці Сальда. Ну, узровень Лукашэнкі пераважна гэтых так званых міжнародных сустрэч гэта расійскія губернатары. Гэта ўжо как бы не сакрэт, але ўсё ж таки гэта акупаваная тэрыторыя, і ён прымае ў сябе вось гэтага так званага лідера там ці кіраўніка акупаванай тэрыторыі. У той же час нейкія эківокі ўсё адно ідуць у бок там Украіны, можа быць нейкія намёкі, але ці нармальна гэта, як гэта ўспрымецца ва ўкраіне і навошта гэта Лукашенко? Ну, я б сказал, что ў дадзеным выпадку гэта не столько Лукашенко, колькі Путин. Таму што у камунікацыі між Беларусью і Расіяй, калі так браць, таму што ўсё ж таки міжнародныя сустрэчы, прынамсі на ўсходнім накірунку, яны значна вышэйшага ўзроўню, але Пуціну трэба пастаянна падкрэсліваць, што Лукашенко все ж таки знаходзіцца на одну прыступку ніжэй за яго, прынамсі. І калі ўжо казаць пра уплыў на расійскія эліты альбо супрацу з расійскімі элітамі, што ягоны фармат гэта альбо ягоны ўзровень, гэта ўзровень якраз таки расійскага губернатара тэрыторыі. Такім чынам прыніжаецца у тым ліку суб'ектнасць самой Беларусі. Таму вот такія візіты актыўныя расійскіх губернатараў пачаліся дзесьці ў 21 годзе, да гэтага яны былі вельмі рэдкімі. З 21 года яны просто паехалі як по раскладу один за адным, але одна справа, калі ты сустракаешься з кіраўніком некай тэрыторыі, некай тэрытарыяльнай адзінкі суседняй дзяржавы, гэта одно. Другая справа, калі ты сустракаешься з кіраўніком альбо шэрай зоны, альбо акупаванай тэрыторыі, і гэта ўжо зусім іншы характар сустрэчаў. Якраз такі, калі паглядзець рэтраспектыву з 16-го года, Россия паслядоўна спрабавала ўцягнуць Беларусь менавіта ў такія кантакты, каб зрабіць персанальна Лукашенку саму Беларусь як дзяржаву пэўную меру таксічнай. І ў дадзеным выпадку прыезд Сальда не выпадковы менавіта зараз, таму што быў досыць паспяховы, трэба адзначыць, саміт ШОС у тым ліку для Беларусі. Ёсць контакты з амерыканцамі, і на гэтым фоне Пуціну неабходна было згуляць у сваю гульню, каб крышку замарудзіць працэс, які могуць спрычыніць змяншэнне расійскага ўплыву на Рэспубліку Беларусь. І адным з такіх механізмаў, які найменш канфліктны, ёсць адпраўка так званых губернатараў з акупаваных тэрыторый. Гэта вельмі проста робіцца, тым болей, што Менску не могуць ад гэтага адмовіцца, бо гэта такая вельмі цікавая расцяжка для Лукашэнкі. Залежнасць ад Расіі ёсць. Што на ўсходнім, што на заходнім вектары публічна кажацца пра павагу да норму Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, прынцыпу сярод іншая тэрытарыяльная цэласнасць, а з іншага боку такі візіт і атрымліваецца, што альбо ты адмаўляеш у тэрытарыяльнай цэласнасці ўкраіне, прымаючы такого чалавека, альбо калі ты не прымаеш, ты сварышся ўжо з Пуціным. Таму што з пункту гледжання Расійскай Федэрацыі гэта звычайны кіраўнік губерні. І Расія пастаянна падкрэслівае гэта. Таму такая дробненькая правакацыя, не здзіўлюсь, калі наступным будуць так званы губернатар Запорожской области, кіраўніцтва анексаванага Крыму, там з Донецкай, з Луганскай. Я думаю, што гэта візіты яны будуць, паціхенечку будуць ездзіць.
Але ці атрымаецца Лукашенку з гэтага візіта выцягнуць хоць нешта. Ну звычайна там у губернатараў з губернатарамі ідзе размова пра нейкія там эканамічнае супрацоўніцтва. Тут таксама на пуле першага пазначана тэмы сустрэчы: умацаванне супрацоўніцтва і абмен опытам у прамысловай і сельска-гаспадарчай сферах. Але ці вот рэальна там можна нешта займець? Ну, пытанне, што рэальна займець, гэта яшчэ адна расцяжка, таму што адна справа ты прыняў, як было ў Абхазіі, калі Лукашенко ездзіў. А зусім яшчэ справа, калі ты пачаў прадаваць не праз расійскія пракладкі, Яманова зарэгістраваныя на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі у межы 91 года, а наўпрост. І вось гэта яшчэ одна другая расцяжка, што давайте вы до нас працоўных прышлеце, давайте мы вас што-нибудь будзем купляць. Потому что усе гэтыя механізмы, усе гэтыя факты рано ці позна надакументуюцца, і яны тут не столькі Лукашенко, колькі Рэспубліцы Беларусь, яны будуць канкрэтна вылазіць бокам. І задумка Расіі вельмі проста, што называецца, такім чынам завязаць, бо ну калі паглядзець, вот парадокс, нават мы глядзім акупаваны, тэрыторыя насаваны, да? Нават в Крым Аэрофлот не летае. Летают его дочерние компании. Ну, ладно, зараз РЖД ездить в Донецк, Луганск, але грузоперевозки там значно меры таксама дочерние компании. Чему? Потому что ветер может поменяться, частка санкций можно будет шанс соскочить, а пытание тых, кого покинуть, ну, в формате такого хлопчика для битья, это как раз таки вот такие фирмы-одноденки, которые былі створаны. У дадзеным выпадку пад статус фірмы аднадзёнкі спрабуюць падцягнуць проста дзяржаву Рэспубліка Беларусь. Для Расіі гэта, в прынцыпе, нічога не каштуе, прычым больш таго, гэта выгадна, бо калі дзяржава стае таксічна ў такім фармаце, то незалежна таго, як будзе замарожана вайна ў Украіне, таксічна застаецца, і гэта азначае, што застаецца арыентацыя на Расійскую Федэрацыю. Ігор, давай перайдзем да іншай такой глобальнай тэмы, асабліва з улікам вось сказаных табой словаў, што ўзровень Лукашэнкі — это расійскія губернатары, гэта вот такое ўспрыняццё як губерніі, ну і гэтак далей, ўсё зразумела. І тут мы маем перамоўны, назовём гэта трэк, можа гэта перабольшванне, але перамовы з Вашынгтонам, ну прынамсі нейкія кантакты і нейкія сустрэчы, званкі Трампа з самалётам самому Лукашенку. Гэта на нейкім чынам грае на тое, каб выцягнуць Лукашенку і Беларусь, ну вот неяк вот суб'ектнасць падвысіць прынамсі. Давай пачнем з больш дакладнай маёй цытаты. Я казаў, што расійскае кіраўніцтва спрабуе паказаць, што ўзровень Лукашэнкі — гэта ўзровень расійскага губернатара. Ну так, да. Не трэба гэта экстрапаляваць на ўсё поле. Вот я вельмі моцна папрашу, калі цытую, што рабі гэта, калі ласка, вельмі карэктна. Бо атрымліваецца, што мяняецца сэнс таго, што было сказана. Вось. Тут пытанне якраз такі гульня штатаў, калі ўжо адказваць, то так, это асобны трэк, і гэта працяг у нечым палітыкі штатаў з 17 па 20 год. Якраз такі мінула адміністрацыя Трампа. І тут няма месца каштоўнасцяў. Гэта фармат проста геапалітычнай гульні, дзе, ну, хутчэй працуе у нейкай меры фраза, якую припісваюць Рузвельту, сказаную пра Самосу. Ён сукенсын, але наш сукенсын. Тут у дадзеным выпадку нашым стаць не можа, карысным можа. Таму што ёсць адразу некалькі такіх пластоў логікі. Першае. Окей, сканчваецца вайна в Украіне ці змарожваецца, якое месца Беларусі? Чым і кім яна будзе? Гэта накладаецца на канкурэнцыю штатаў з Кітаем. І тут вельмі цікава з пункту гледжання інтарэсаў самой Рэспублікі Беларусь, яе суб'ектнасці і шансаў на захаванне незалежнасці. Парадокс расійска-украінскай вайны ў цяперашнім фармаце з гледзяшча ключавых геапалітычных гульцоў — гэта то, што ні адзін з палюсоў свету сёння не зацікаўлены ў паразе альбо паражэнні альбо аднаго з бакоў.
Таму што калі ўзгадаць 20-21 год, то пры размовах пра багатапалярны мір часта густа гаварылі пра тры полюсы: Масква, Пекін, Вашынгтон. Пасля 22-го, ну, дэ-факта перамовы ідуць між Вашынгтонам і Пекінам. Москва сама себе з гэтай формулы выкрэсліла, выцерла, як заўгодна можна казаць. І з пункту гледжання Вашынгтона пытанне зноў-такі супрацьстаяння з Пекінам альбо канкурэнцыя з Пекінам. Гэта паражэнне Расіі, гэта зона нестабільнасці, узмацнення Пекіну і пытанне, скажем так, падзеяў у тых рэгіёнах, на які Расія ўсё яшчэ захоўвае хаця б частковы ўплыў. То бишь трэба выконваць ролю сусветнага паліцэйскага і думаць, што будзе. І плюс абсалютна разбураецца схема, гэта старая канцэпцыя амерыканскіх эліт пра трохкутнік канфліктаў, што між Масквой, Пекінам і Вашынгтонам не трэба дапускаць, каб Пекін і Масква былі супраць Вашынгтона адначасова. Таму што Трамп, ён рэальна хоча дамовіцца з Расіяй, каб праз нейкія праграмы зменшыць хуткасць прасоўвання кітайскіх інтарэсаў у бок Еўропы. Адпаведна, развал Расіі, паражэнне Расіі, не адпавядае гэтым інтарэсам. З іншага боку, калі дапусціць развал і паражэнне Ўкраіны, то тады Злучаныя Штаты Амерыкі атрымаюць таксама праблему, але праблему не столькі каштоўнаснага парадку, што краіна, якая выступала за еўраатлантычную інтэграцыю, за тое, каб стаць заходнім светам, была атакавана Расіяй і пацярпела паражэнне, колькі праблему у паўднёва-ўсходняй Азіі. Гэта Паўднёвая Карэя, Японія, краіны, якія паводле існуючых сістэмаў дамоўленасцяў карыстаюцца амерыканскім парасонам бяспекі. І калі Украіна церпіць паражэнне, то ў такім выпадку лагічна думка тых краінаў. А ці можна нам спадзявацца на гэты амерыканскі парасон бяспекі, і адпаведна, паколькі блізка Кітай, то пачынаюцца зусім іншы працэс, іншы перамовы. Што, дарэчы, часткова адбывалася падчас саміту ШОС, таму што удзел Малайзіі, Інданезіі, ён шмат пра што гаворыць. Пра Індыю, Пакістан гэта асобна нават можна пусціць. І таму паражэнне Украіны таксама невыгадна. Для Китая, як не парадаксальна, тое ж самае. Таму што паражэнне Украіны – гэта рэзка ўзмацненне Расіі. Расія паспрабуе зноў выставіць свае прэтэнзіі на статус геапалітычнага лідара. Гэта канкурэнцыя за зоны ўплыву, куды ўжо ўвайшоў Кітай. Цэнтральная Азія, Паўднёвы Каўказ, Блізкі ўсход, ну і так далей. Непрыемна. Паражэнне Расіі – гэта зона нестабільнасці, каля сваіх межаў. Таксама непрыемна. І пытанне, што такое Беларусь у такім фармаце? Аддаць Беларусь Расіі, гэта азначае, што Расія рэзка паднімае свой статус і спрабуе зноў-такі згуляць у вялікую палітычную гульню. Ні Кітаю, ні Вашынгтону гэта не патрэбна. Нейкім чынам выйсці на канфлікт рэзкі зараз гэта немагчыма, лічыць залежнасць Беларусі, няма проста рэсурсаў. Але калі пакінуць як ёсць, допустим, з часам можа спрацаваць, напрыклад, кітайскі вектар па прынцыпу Узбекістана. Але для штатаў, якія канкуруюць з Кітаем, таксама непрыемна. Адпаведна, тут накладаецца адразу некалькі такіх слоёў логікі, і плюс яшчэ варта ўзгадаць адну тэзу, якую прагаворвалі і Трамп, і Пуцін, гэта супольны амерыкана-расійскі гандаль газам з Расійскай Федэрацыі на еўрапейскім рынку. Калі памятаеш, гэта люты і сакавік, што мы зараз дамовімся, труба пойдзе. Але праблема з так званымі трубамі, што большасць з іх і большасць кіруючых кампаній знаходзіцца пад санкцыямі. І трэба спачатку прымаць палітычныя рашэнні з партнерамі і па паўночных потоках, калі што, і тут пытанне дамаўляцца з Украінай, але ёсць адна труба, якая не дзейнічае на транзіт з 19-го года. Гэта Белтрансгаз Беларусь. Паколькі гэта труба, умоўна кажучы, надзейнічае толькі на пастаўкі газу для беларускага спажыўца, ці нехта ключавыя санкцыйныя пакеты амінулі. І у выпадку, калі будзе палітычнае рашэнне, што прадаўцом будуць, допустим, амерыканцы,
праз нейкае сумеснае прадпрыемства, тэарэтычна можа быць згода і часткі еўрапейскіх спажыўцоў на пакупку паліва па такой схеме. Але ізноў-такі пасля заканчэння альбо замарозкі вайны в Украіне. Але Белтрансгаз Беларусь, вось гэты кавалак транзітнага газаправода, гэта тэрыторыя Беларусі. Хай гэта труба належыць Газпрому. Зноў-такі трэба размаўляць з Лукашенко. Таму амерыканскі трэкт можна колькі заўгодна накладаць вось такіх рэчаў, але пакуль што ён ідзе вельмі цікава ў фармаце давайте пашырым поле манеўра для афіцыйнага Менску, паглядзім, што далей будзе. Каб мне ізноўку не памыліцца з дакладнасцю цытаты, я просто удакладню. Атрымліваецца, што ўсё ж такі інтарэсы ЗША яны ідуць у сферы там дзесьці эканомікі, бяспекі, нейкіх геапалітычных такіх разваг інтарэсаў, а вызваленне палітзвяволеных яно как бы прыемны, але бонус да асноўных трэкаў, які наперш цікавіць ЗША і ну і Мінск в прынцыпе. Гэта механізм альбо інструмент, без якога немагчыма рэалізацыя іншых трэкаў. Таму што мусіць быць крок насустрач. Дэманстрацыя хаця б гатоўнасці супрацоўнічаць. І улічваючы тэму палізнявольных, улічваючы характар беларускага правляючага рэжыму, гэта важны чыннік дэманстрацыі. З аднаго боку, эфектыўнасць амерыканскай палітыкі, што, маўляў, еўрапейскія краіны доўга спрабавалі, нічога не атрымалася, і магчымасці іншага падыхода да Беларусі, а з другого боку гэта магчымасць продажу, калі можна так сказаць, поспехаў знешнепалітычнай актыўнасці Трампа уласнаму выбаршчыку. Таму што пра Беларусь апошнія 5 год гэта саўдзел у вайне, гэта палітычныя рэпрэсіі, гэта палітычныя вязні. І пакуль гэтая тэма ёсць, казаць пра такое хутка развіццё супрацоўніцтва не выпадае. Адпаведна задача зняць прынамсі адну з гэтых тэмаў. Калі на гэта можна папіарыцца, і от як Трамп піша, што ёсць там 1400-1300 закладнікаў, про якіх мы гаворым, ён жа не называе іх палітычнымі вязнямі, ён называе іх адкрыта просто закладнікамі. Ну, у такім выпадку, да, яны будуць гэтым гандлявацца, і гэта адна з умоваў. Але казаць пра там праграмы дэмакратызацыі, каштоўнасці, я думаю, што гэта будзе на другім альбо трэцім месцы. З гэтай нагоды просто удакладненне, тому что я там чую ад некаторых прадстаўнікоў дэмсілаў, што, маўляў, там не трэба там умоўнаму там Ціхановскаму нешта гаварыць, там не трэба офісу ці там латушку нейкія тэзы прасоўваць, бо гэта такі хрупкі працэс, што это не тое скажуць, не так паглядзяць, не тое прадэкларуюць, і ўсё, і пасыпецца увесь гэты перамоўны працэс, спыніцца спыненне палітвязняў. То есть наколькі ён хрупкі, што там з-за слова нейкага там Сергея Ціхановскага там ці дакумента адпраўленага латушкай, там, я не веду, у Гаагу, ён пасыпецца. Ну, давай так. Пытанне не гаварыць ці маўчаць, а што гаварыць? Гэта дзве розныя рэчы. Таму у дадзеным выпадку, калі ты хочаш мець пэўную суб'ектнасць у гэтым працэсе, трэба разумець адно. Трамп вельмі неахвоча дзеліцца ініцыятывай нават са сваімі хаўруснікамі ўзроўню альбо партнерамі ўзроўню вышэй. Давай узгадаем нават пытанне перамоваў па Украіне. Каб збалансаваць пазіцыю Злучаных Штатаў Амерыкі, збірались лідары некалькіх ключавых еўрапейскіх партнераў ЗША, выпрацоўвалі супольную пазіцыю і пераконвалі Трампа. Таму казаць пра вялікую суб'ектнасць беларускіх дэмакратычных сілаў в экзіле, якія вот зараз штосьці скажуць і амерыканскі прэзідэнт перадумае, ну, на мою думку, не выпадае. Паўплываць, быць на кантакце – гэта абавязкова. Разбірацца ў працэсах – гэта таксама абавязкова, таму што нават пытанне з тым жа самым авіязлучэннем альбо санкцыямі датычна Белаві. Маем расцяжку. З аднаго боку, калі мы гаворым пра цэнтр апазіцыі за мяжой і ўплыў на беларускае грамадства, то
чым больш мабільныя беларусы, тым лепшая сітуацыя з пункту гледжання ўспрыняцця пэўных каштоўнасцей да нават проста міжсабовых кантактаў. Адпаведна, все магчымасці для мабільнасці звычайнага грамадзяніна яны тэарэтычна мусяць падтрымлівацца, калі ты хочаш у гэту краіну вярнуцца, займацца палітыкай. І калі ты хочаш там нешта змяняць. Асабліва улічваючы, што беларускае грамадства па сутнасці сваёй дастаткова мабільнае, не згледзіш эміграцыі, згледзіш паездак туды-сюды. Таму, па ідэі, гэты працэс можа быць станоўчы. З іншага боку, санкцыі супраць Белаві былі, скажем так, на вастрыні вот такой рыторыкі, чым можна ударыць па беларускаму рэжыму. І вось з гэтых расцяжак тут так трэба натуральна думаць, якім чынам ты будзеш выходзіць, тому што калі ты будзеш проста крычаць трымайце санкцыі, не разумеючы нават сутнасці санкцыйных рэжымаў, гэта будзе, мякка кажучы, выглядаць будзеш, мякка кажучы, смешна альбо не надта разумна. Таму што нават зараз, калі мы гаворым па Белаве, вельмі цікавая акалічнасць, што у адрозненне ад Дана Холдинг санкцыі не знялі, іх прыпынілі. Таму што выпушчана генеральная ліцэнзія, General License, якая проста прыпыняе дзейнасць санкцый, але яна іх не здымае. Гэта важная акалічнасць. І калі санкцыі проста прыпынены, ты не знікаеш са спісаў кантролю Міністэрства гандлю. Транзакцыі з табой не блакуюцца, але яны кантралююцца. Гэта таксама важны чыннік. Калі мы гаварылі пра, недавно адмыслова праверыў той же самы экспартны кантроль са Злучаных Штатаў Амерыкі, там ёсць асобныя спісы не проста на кантроль, там яны пазначаны, ёсць фармулёўка загадзя вінны. Гэта калі некая кампанія, она з ёю любое супрацоўніцтва выглядае як пагроза нацыянальнай бяспецы Украіны, Злучаных Штатаў Амерыкі. І там можа быць загадзя вінны бан альбо загадзя вінны кантроль. А вот таксама наконт успрыняцця нашых дэмакратычных сілаў па санкцыйнаму рэжыму. Мы гаворым пра санкцыі казначейства, але з Міністэрствам гандлю я не памятаю сустрэчу. Я праверыў, што ў спісе загадзя вінны ёсць толькі 3 беларускіх уваходжання. Так, да, вот тут я зраблю... Да прыкладу, просто што казаць, потому што можна просто казаць санкцыі, да рукі ласка, в такім выпадку это карга-культ. Ты можаш пабудаваць саломы самалёт, але он не паляціць. Я хацеў бы тут зрабіць такую невялічкую рэкламную паузу. Справа ў тым, што я гэта пытанне і хацеў задаць, таму што ў сваім тэлеграм-канале Ігор Тышкевіч вельмі падрабязна прайшоўся па вось гэтаму экспартнаму кантролю, жорсткім спісе кантроля, у адпаведнасці там з рознымі артыкуламі і гэтак далей, і што гэта азначае, што, маўляў, тут шмат хто там крычыць давайте уводзіць санкцыі, дзесьці уводзяць іх, ёсць не толькі гэта увядзенне санкцый, ёсць вот гэты экспартны кантроль, пра які Ігор расказваў, які што ён азначае, якую ролю адыгрывае, пра ўсё гэта ёсць у адпаведным допісе ў яго тэлеграм-канале. Так што, калі ласка, спасылачка ёсць у нас у апісанні. Подписывайтеся на телеграм-канал Ігоря Тышкевіча і на яго YouTube канал, што таксама раю, пастаянна сам гляжу, адтуль бяру тэмы для размоваў, што і вам раю. І не забывайте подписываться на YouTube канал Еўрарадыо. Выбачай, можа быць, перабіў, хацеў яшчэ нешта дадаць. Не, все нормально. Там просто по великим рахунку все ж расказаў. Апроч адной маленькай дэталі, што калі санкцыі ФАКа, то гэта ёсць закон, ёсць executive order, загад пра выкананне і адпаведнае ўключэнне. А ў выпадку з Міністэрствам гандлю законам вызначаюцца катэгорыі, а далей гэта вводзіцца ўжо фактычна ведамасным падзаконным актам. То бишь сёння ёсць, завтра няма. Гэта больш такая гнуткая сістэма, і яе Злучаныя Штаты Амерыкі пры Трампе, на жаль, яны, дарэчы, выкарыстоўваюць меней. А пры Байдене, пры Абаме, якраз такі гэтая сістэма была адной з асноўных сістэмаў ціску. Атрымліваецца, што калі да мяне, умоўна кажучы, прыходзіць прадстаўнік Белпола і расказвае, колькі яшчэ там, дзякуючы іх намаганням, прадпрыемстваў беларускіх, якія працуюць на расійскую ваенку, былі ўнесены ў санкцыйны спіс, то гэта можа быць добра, но недастаткова. Глядзі, пытанне ў чым? Пытанне
колькі прадпрыемстваў і характар працы гэтых прадпрыемстваў. Таму што калі гэта прадпрыемства паралельна маюць хоць нейкі, назовем так, інтарэсы альбо бізнес-кантакты з ЗША альбо партнерамі Злучаных Штатаў Амерыкі, тут пытанне санкцый і казначейства і экспартного контроля. Потому что калі ёсць санкцыі казначейства, экспартны контроль включаецца аўтаматычна да гэтай кампаніі. Але ёсць асобная сістэма ўплыву. Плюс, калі мы гаворым пра санкцыі, гэта зноў-такі раздзяленне альбо ацэнка ўплыву з пункту гледжання устойлівасці Лукашэнкі, яго бліжэйшае атачэнне, устойлівасці Рэспублікі Беларусь. Вот самае простае ў гэтым я перакананы. Санкцыйны ціск, які абмяжоўвае магчымасці вандровак звычайных беларусаў, гэта самае горшае, што маглі зрабіць еўрапейскія краіны Злучаных Штатаў Амерыкі за ўсю гісторыю адносінаў Беларусі з суседзямі. Гэта самая вялікая памылка, самая вялікая дурасць, што толькі можна было зрабіць. Санкцыйны рэжым, допустим, наконт, берем нашу межу, не ведаю што, нафтаперапрацоўчую сферу. Окей. Пытанне такое, каму ідуць пастаўкі? Калі гэта ідзе на вайну і так далей, само сабой. Пытанне нафтавага транзіту. Тут вельмі цікава. З аднаго боку, быццам бы мусіць быць пад санкцыямі, з іншага боку, за кошт слабасці Расіі у тую ж самую дружбу ўваходзіць казахская нафта і можа васці азербайджанская. І вот тут узнікае пытанне, окей, але калі гэтая кампанія ўваходзіць па доўгатэрміновых кантрактах, прапускная здольнасць умоўнай трубы, гэта канстанта. І ты санкцыйным рэжымам будзеш замінаць таму, каб адбылося замяшчэнне расійскай нафты на еўрапейскім рынку казахскай, напрыклад, азербайджанскай, ці ты будзеш дапамагаць? Вось ужо першая расцяжка таксама у тым ліку для еўрапейскай краіны Злучаных Штатаў Амерыкі. Па калікі, окей. Так, для Беларусі гэта чутліва важна. Аднак, де-факта, паводле General License 6 датычна Расіі, расійскія угнаенні не знаходзяцца пад санкцыяй. І вот тут вельмі цікава, што калі Беларусь і Расія кантралююць па максімальных падліках да 40% уже дайшло рынку калійных угнаенняў, але адна краіна пад санкцыямі, другая не пад санкцыямі, то ёсць рызык таго, што Расія будзе паглынаць паступова беларускія калійныя актывы і забярэ гэту долю рынка цалкам з усёй іншай палітыкай. Адпаведна, ты зацікаўлены ў тым, каб ўсё гэта стала расійскім, згледзячы Штатаў, Еўропы, ці ты зацікаўлены, каб Расія гэта не даць? І зноў-такі з'яўляецца расцяжка. Што рабіць, скажем так, з Беларусь каліем? Да і не толькі, з недранежанымі, як Болыслав калій таксама. І вот такіх расцяжак іх досыць шмат. Просто пытанне яшчэ раз. Санкцыі, вот калі проста казаць санкцыі і браць па колькасці, гэта карга-культ, гэта самалёцік з саломай, які ніколі не паляціць. Ты яго можаш просто запаліць, на яго памаліцца як на святое вогнішча і ўсё. У кожнай сістэме трэба разбірацца. Таму што, умоўна кажучы, Дана Холдинг, гэта было балюча бліжэйшым атачэннем, таму што гэта рух у тым ліку жывых грошай. Калі мы гаворым пра актыўнасць, пра хаб в Аб'яднаных Арабскіх Эміратах, гэта рух жывых грошай, таму што там далёка не кожнага разу праходзіць без наяўнай разлікі. Іншае пытанне, што з Аб'яднанымі Арабскімі Эміратамі Штаты не хочуць сварыцца. Але, яшчэ раз, ёсць тое, што шкодзіць ці прыносіць карысць дзяржаве, ёсць тое, што шкодзіць і прыносіць карысць іміджу дзяржавы падчас вайны, ці нейкіх патрасенняў. Ёсць тое, што шкодзіць і наносіць карысць канкрэтнай групе беларусаў. Яна можа быць пры ўладзе, не пры ўладзе, як заўгодна. І далей ты маеш вызначаць, на што ты хочаш уплываць. На краіну, на грамадзян ці на групу. І сыходзіш з гэтага абіраць тое, што для цябе больш, назовем так, цікава, больш мэтазгодна. Удакладненне по Белаве, все ж таки зараз яны маюць магчымасць набываць запчасткі для самалётаў Боинг, а змогуць яны забяспечыць гэтымі запчасткамі не толькі свае 10 Боингаў Белаве, але і некалькі соцен Боингаў расійскіх?
Глядзі, тут не толькі запчасткі. Калі памятаеш, што пасля санкцый Белавія вымушана была схаваць альбо перапрадаць частку набытых боінгаў і падвіс кантракт на набыццё новых боінгаў яшчэ, які дэ-факта прыпынены. Гэта азначае, што Белавія можа аднавіць парк сваіх самалётаў, набываць запчасткі, вярнуцца да сертыфікаванага, скажем так, тэхнічнага абслугоўвання. Таму што тут пытанне не толькі запчастак, тут пытанне, што той, хто ставіць гэты запчастак, мае ягонай кваліфікацыі мусіць быць пацверджана. Чаму сертыфікаваны абслугоўванне. І паводле санкцыйнага рэжыму і зноў-такі гэта General License, я не думаю, што Менск зможа сертыфікавана абслугоўваць расійскі боінг. Прадаваць запчасткі тэарэтычна так. Але яшчэ раз, прадаваць і мець статус сертыфікаванага сервіс-цэнтра для расійскіх самалётаў, гэта ўсё ж такі дзве вялікія розніцы. Для сваіх могуць. Адпаведна, гэта не адкрывае пытанне санкцыйных рэжымаў датычнай кампаніі. Гэта ж не толькі закрытае неба ці адсутнасць запчастак, просто адсутнасць сертыфікаванага абслугоўвання, гэта аўтаматычна закрыта неба з рэзону бяспекі. Не дапусціць самалёт, які можа разваліцца ў паветры і ляцець над нейкай участку краіны. Таму на дадзеным выпадку гэта паглядзім як будзе, але на пачатку гэта абслугоўванне ўласных самалётаў, магчыма разблакіроўка кантракта на пакупку боінгаў у Штатах, таму што Трамп шукае свой інтарэс, і гэта якраз такі фінансавы інтарэс для амерыканскай кампаніі, якой Злучаныя Штаты Амерыкі ганарацца. Таму гэта два чынніка. Далей вельмі цікава, таму што каб санкцыі былі знятыя цалкам, можна было б казаць пра аднаўленне авіязлучэння, адкрытае неба і праводзіць перамовы з еўрапейскімі партнерамі наконт гэтых. Але паколькі General License, то гэта таксама тэарэтычна магчыма. Але гэта тэарэтычна магчыма пры наступным кроку афіцыйнага Менску. Таму што у адрозненне ад 19 году ўзровень даверу між Менскам і Вашынгтонам у разы ніжэйшы. Адпаведна, кожны з бакоў ён спрабуе падстрахавацца. Мы да тэмы, можа быць, вот гэтых страховак даверу, недаверу і таксама да вызвалення палітвязняў яшчэ вернемся. Я хацеў бы удакладніцца, можа быць, па вот гэтай тэме закрыцця Польшчай мяжы. Нам раней часта вельмі прыходзілі ў каментары людзі, якія казалі, што там гэтыя санкцыі, што там вот это вот ерунда, трэба закрываць мяжу, грузаперавозкі, каб не праходзілі. Вот гэта будзе удар і па рэжыму Лукашэнкі, і па Пуціну, і гэтак далей. Балкунец вон заклікаў, каб людзі ехалі да Тэрэсполя і там прыковывалі сябе кайданкамі да рэйкаў і гэтак далей. Сам, праўда, не памятаю, каб прыковываў сябе, але тым не менш вот такія перакананні, што гэта будзе удар, былі. Атрымаўся удар? Удар атрымаўся. Пытанне ў іншым, што гэты удар станам на сёння дэ-факта ён ўсё ж таки будзе часовым. Таму што у пытаннях транзіту вельмі моцная залежнасць і фінансавая ад транзіту Польшы таксама. Так, Польша мае сярод іншага і уласныя парты, то бишь частка транзіту ідзе да партоў, але назваць гэту палітыку выключна каштоўнаснай я б таксама не стаў. Таму што калі гаворка ідзе пра прыпыненне, напрыклад, кітайскага транзіту, хочу нагадаць, што за 3 тыдні да таго кітайцы заявілі пра запуск першага рэгулярнага кантэйнера маршрута праз арктычныя шляхі у супрацоўніцтве з Расіяй, але без заходу расійскай парты. І, як калі не памыляюсь, 4 дні таму першы кантэйнеравозы пайшлі. І там сярод партоў прызначэння, парты адпраўлення натуральна Кітай, сярод партоў прызначэння гэта Роттердам, натуральна, і гэта польскія парты. Таму казаць, што вот такая каштоўнасная палітыка, закрываемся ад супрацоўніцтва з Расіяй саюзнікаў, неяк не выпадае. Таму што кантэйнер, які вядзе расійскі атамны ледакол, гэта окей. А кантэйнер, які перагружаецца на беларуска-польскай мяжы, гэта не окей. Таму
Але гэта все звязано, потому что так, для Беларуси транзит важный, для Китая транзит важный, для Нямецчыны, Франции транзит важный, для России, як бы там ни было, транзит важный. І на фоне якраз такі падзеяў у Китаі, саміт ШОС, на фоне актывізацыі амерыканскага трэку Польша свядома падымае стаўкі. Вот тут пытанне, што зрабіў, калі б зрабіў. І амерыканская дэлегацыя ў Менску, Ван І, ну калі не памыляюся, сёння 15 учора меўся быць у Варшаве. І атрымліваецца, што на тую ж самую Беларусь, дарэчы, і на Расію можа быць ці ціск, ці нейкія размовы з двух бакоў. І гэта пытанне выбару часу, калі ты пайшоў на такой склад. Ты разумееш, што гэта у якасці вот падняцця ставак аднаразовы квіток альбо аднаразовая такая карта, якую ты можаш разыграць. І вось гэты козыр палякі зараз выклалі. Таму я думаю, што размова пра транзіт, пра закрытыя межы, ну, яна, прынамсі, замарожана да канца верасня, але пасля гэтага Польша будзе прэтэндаваць на свой уласны трэк перамоўны з Рэспублікай Беларусь. Што для Польшы таксама палітычна вельмі важна. І гэта не азначае там здачу дэмакратыі і так далей. Гэта пытанне яшчэ раз, што станам на сёння з афіцыйным Менскам спрабуюць дамовіцца праз галаву Варшавы. Вашынгтон і Пекін. Ну, плюс маскоўскі ўплыў. І, адпаведна, да, праз гэта падвышэнне ставак Польша разлічвае таксама ўвайсці ў гэты працэс альбо на адным з трэкаў, альбо на двух трэках, альбо самастойна. Ну да, цікавы такі варыянт. А якія найперш ўсё ж такі зацікаўленасці Польшчы могуць быць у гэтым трэку, ну апроч такога гуманітарнага і дэмакратычнага вызвалення пачобута? Тут пытанне не столькі вызвалення пачобутак, гэта пытанне зноў-такі уплыву на працэсы ўнутры Беларусі. Яшчэ раз, амерыканскі трэк, гэта вызваленне палітвязняў, бізнес, там як заўгодна, але гэта сярод іншага спроба пашырыць поле манеўру для Лукашенко, паглядзець, што будзе з расійскім уплывам. З пункту гледжання Польшы, окей, калі поле манеўру пашыряецца, да? А за кошт каго оно пашыраецца геаграфічна, дзе Вашынгтон, дзе Менск? Таму што апроч Белаве, да, для Менска важна будзе і каліка, там, і нафтавыя санкцыі, але ключавым для афіцыйнага Менску з'яўляецца доступ да партоў. З Літоўскай рэспублікай, ну, сумнеюся. А Польша пераняць на сябе транзітныя потокі Беларусі. Ну, гэта ж выгодна. Ага. Вот ты апярэдзіў мяне трошку, калі гандаль пойдзе далей і дойдзе да зняцця санкцый амерыканскіх з Белкалія, то тады ўзнікае пытанне порта. Клайпеда адпадае, па тваіх атрымліваецца словах? Ну, з Клайпеда як? Яны могуць дамовіцца, просто для літоўскага ўраду гэта будзе зарабіць цяжэй. Раз, і другі складнік, пры наяўнасці альтэрнатыў, з кім дамаўляцца. З аднаго боку, да, у Клайпедзе быццам бы ёсць там беларускі капітал, то бок гэта бліжэй геаграфічна. Але пытанне гісторыі палітычнага супрацьстаяння, і тут важны фактар, гэта пытанне, скажем так, стаўлення Китаю для Менску. Таму што я хочу нагадаць, што дыпламатычны канфлікт між Літоўскай рэспублікай і Кітайскай народнай рэспублікай не скончаны. З Польшай значна прасцей, таму што Польша партнер ЗША адначасова і партнер КНР по поясу шляху. То бишь тут дамаўляцца афіцыйнаму Менску значна прасцей, значна лаўчэй. Іншая справа, што тэрміналы насыпныя для ўгнаення у Польшы, ну, яны маюць абмежаванні па аб'ёмах перавалкі. Рэальна маюць абмежаванні. Але гэта ж не толькі пытанне калікі, гэта пытанне іншых грузаў. Таму у дадзеным выпадку, ну, паглядзім, бо на польскім накірунку з аднаго боку, так, для Польшы гэта можа быць цікава, але з другого боку ёсць дзве неперадольныя рэчы. Ну, дакладней, дзве вялікія праблемы. Першая, розная шырыня калеі. Насыпны груз гэта не кантэйнер. Ты его мусіш высыпаць, насыпаць у новы вагон. Колавыя пары там не мяняюцца. Гэта першы стопар. А другі стопар гэта прапускная здольнасць польскіх партоў.
Але калі, допустим, адбываецца нейкія змены на беларускім накірунку, ці ў бок дэмакратызацыі, ці ў бок проста геапалітычнага пазіцыянавання Беларусі, ну для Польшы цікава быць у гэтых працэсах уплываць і у тым ліку нейкім чынам спрабаваць абараніць і прасоўваць свае інтарэсы альбо рэгіянальна. Ну, давай узгадаем нават тыя ж самыя тэмы, які Польшы актывізавались, гэта размовы там па міжмор'ю, ініцыятывы трох марей і гэтак далей. Беларусь, як бы там не было, геаграфічна гэта складнік, які варта прыцягваць да гэтага фармату. Ну, і з пункту гледжання бяспекі, з пункту гледжання эканомікі. Сюды ж дадаем некалькі патэнцыйна цікавых для Польшы праектаў, якія будуць рэалізоўвацца ў тым ліку супрацоўніцтва з партнерамі. Кітайскі адкідаем, турэцкі Iraq Development Road. Гэта дастаўка грузаў з Персійскага заліву і Індыі да партоў Турэччыны, чарнаморскіх і ў міжземным моры. Але калі чарнаморскія, тады пытанне, куды далей транзіт. Ён можа ісці праз тэрыторыю Румыніі, ён можа ісці праз тэрыторыю Украіны, але тут пытанне пасля замарозкі вайны і ўваходзіць на тэрыторыю Польшы, зноў-такі ты ж самыя колавыя пары, альбо гэта можа быць рэгіянальны праект з Украіны, Беларусі, краінамі Балты, пры умове, што Беларусь выходзіць хаця б часткова з-пад расійскага ўплыву, і тады атрымліваецца вось табе альтэрнатыва індыйскаму поўнач-поўдзень. Індыйскі праект India Middle East Europe. Лагістыка плюс інвестыцыі плюс інфраструктура. Тая ж самая сітуацыя. Рэгіянальны эканамічны праект, лагістычны транспарт. Адна справа, калі гэта рэалізуецца без цябе, другая справа, калі ты на гэта можаш уплываць. Таму я не выключаю і такія рэзоны на будучыню. То бишь зараз натуральна на артыкулявацца наўрад ці будуць, бо ёсць палітычны, дыпламатычны і амаль вайсковы канфлікт між двумя краінамі, то бишь сітуацыя вельмі складаная. Але калі казаць, навошта працаваць на выцягванне Беларусі з-пад уплыву Расіі, альбо калі яна будзе выцягнута, як гэта можна выкарыстаць, ну вось, калі ласка, гэтая тэма таксама. І яшчэ раз, альбо дамаўляецца праз твою галаву, і тады тебе альбо прымушаюць, альбо тебе просто даводзяць да ведама, што мы дамовілись пра нешта. І функцыі твоей дзяржавы, статуса твоей дзяржавы, уліку твоих інтарэсаў няма. Альбо ты сам на пэўным этапе выходзіш у гэты ж самы перамоўны працэс. Хай як малодшы партнер, хай як адзін з партнераў, ну, калі ласка. І плюс, калі Польша, дзякуючы гэтым, перахопіць перамоўны з Беларусю, таксама вельмі цікавая сітуацыя. Гэта ацэнка, назовем так, падтрымкі ці не падтрымкі і ацэнка эфектыўнасці беларускіх дэмакратычных сіл в экзілі. Таму што мы маем умоўна гісторыю польскага трэка, гэта падтрымка медыа, гэтак далей. Мы маем гісторыю трэка Літоўскай рэспублікі апошніх гадоў. Але пакуль што сітуацыя ўплыву на Беларусь альбо супрацоўніцтва з Беларусю у нас стаіць в чырвонай зоне. І адпаведна, так, калі Польша вцягнецца ў гэты працэс, яна можа спрабаваць не манапалізаваць, але, скажем так, прыцягнуць увагу да сваіх падыходаў і нейкім чынам трансфармаць іх. Стаць галоўным камунікатарам на беларускім накірунку. Так з рэжымам, так з дыктатарскім. Так камунікатарам у тым ліку праз жорсткія тэзы, але пры гэтым стаць гэта яшчэ адзін каменьчык на вагі, вот просто навошта Польша патрэбна іншым партнерам з Еўрапейскага Саюза, Злучаных Штатаў Амерыкі. Гэта таксама суб'ектнасць краіны. Ну, мне, конечно, будзе цікава паназіраць, як гэтыя працэсы перамоўныя паміж Польшчай, паміж Варшавай і Мінскай пойдуць на фоне гэтай антыпольскай істэрыі, якая не спыняецца колькі гадоў не толькі ў прапагандыстаў, але і ў чыноўнікаў, і ў Лукашэнкі асабіста. Ну, для Лукашэнкі асабіста гэта вялікая, не ведаю, ці то крыўда, ці то што, ці вялікі страх. Але калі казаць проста наконт істэрыі, ну, давай узгадаем, 2023 год была вельмі моцная, каласальная такая антыамерыканская істэрыя. В 24-м все нормально, все было все цудоўна. Тое ж самае было до 15-го года, таксама антыамерыканская істэрыя, пасля калі пачались контакты с американцами в 16-м году, и заявы, что Америка должна войти в этот регион, без нее ничего не получится, и так далее. Тому
Рабіць кульбіты ў паветры для прапаганды гэта не праблема. Ну для прапаганды да тут з тобой пагажуся цалкам ну. Для Лукашэнкі таксама пытанне для чыноўніка, ну гэта ўжо пытанне, хто паспее зрэагаваць, той адскочыць, хто не паспее, атрымае па шапкі. Ну і на завяршэнне сёння прыйшла навіна про тое что Статкевич які адмовіўся каб яго прымусова вывозілі з краіны пасля вось гэтага вызвалення вярнуўся у Беларусь, то ён ну нібыта знайшоўся у турме глыбокага і зараз гучаць словы про тое что ну так сделка ж канчаткова не атрымалася, а трэба націснуць на амерыканцаў, каб яны вярнуліся до гэтага, калі ўжо там им паабяцалі 52 чалавека, то хай вот са Статкевича таксама нейкім чынам выцягваюць, і што это такое, па на якой падставе ізноўку ў турму і гэтак далей гэтак далей. Але мне цікавіць можа быць іншае, ўсё ж таки гэты выпадак са Статкевичам, ці уплывае ён нейкім чынам на гэты перамоўны трек Мінска з Вашынгтонам на ўсю эту сітуацыю? Ён пэўнай меры будзе ўплываць, і цалкам можа быць, што ён не факт, што спрычыніць на 100%, але ён можа спрычыніць у тым ліку тэзу про тое, што фармат вызвалілі і выслалі гэта не ідэальны варыянт. Вызвалі, знялі абвінавачанне, пакінулі дома жыць, гэта лепей. Таму гэта трек цалкам можа быць, што гэта будзе ўплыў, але казаць пра каласальны ўплыў не, таму што адна справа, наколькі Статкевіч вядомы, назовем так, у беларускім грамадстве, а другая справа, наколькі ён вядомы у амерыканскім. Альбо сярод тых, хто займаецца Беларусю, амерыканскіх палітыкаў там ці управленцаў. Гэта дзве вялікія розніцы. Таму у дадзеным выпадку так, можна по-рознаму ставіцца да палітычнай актыўнасці Міколы Статкевіча, але от з пункту, калі памятаеш, калі его вызвалялі падчас мінулай, назовем так, адлігі, калі ён прыехаў Мінск на аўтавакзал, сказаў, што гэтым разам Лукашенко мяне перайграў. От зараз атрымалось, што Статкевич перайграў Лукашенко. Там зноў-такі пытанне учынку і часу, таму што у час, калі для Лукашенкі было б украй патрэбна і выгадна, каб все прайшло як мага больш спакойна, ідэальна, каб яму там падзякавалі, сказалі, какой молодец диктатор з чалавеческім лицом, а вось не атрымалася. Для Лукашенко аказаўся на расцяжкі, таму што каб диктатор з чалавеческім лицом, Статкевич мусіў бы зараз гуляць па Менску. А калі закрыў глубокім, ну, а на падставе чаго? Да, ну але ці рэальна зараз все ж таки ну как бы я не ведаю, націснуць неправільнае слово, але ну давесці амерыканцам, што ўсё ж таки тэму Статкевича трэба узняць падчас чарговай сустрэчы нейкай там у Мінску. Я думаю, што она будзе ўздымацца в любым выпадку. Тут так, натуральна, што дадатковай камунікацыі і падсветка таго, што адбылося, она патрэбна, але я думаю, што гэта будзе ўздымацца падчас і тэлефанаванняў, і сустрэчаў працоўных груп, таму што я ж думаю, ты разумееш, што перад тым, як прыязджае чыноўнік высокага ранга, дзесьці мусяць некалькі разоў сустрэцца прадстаўнікі, ну скажем так, ягоныя памочнікі, аналітыкі, там все іншыя. Таму я думаю, што гэта будзе ўздымацца, гэта будзе камунікавацца, пытанне, каб была пэўная падсветка тэмы з беларускага боку, з боку беларускіх апазіцыйных груп, і ну, далей шмат што будзе залежаць якраз такі ад таго, як будуць выглядаць інтарэсы США. На жаль. Да, на жаль, але я так разумею, што ўсё ж таки мусім усе мы сумесна, ну нейкім чынам тэму з Статкевича трымаць у інфармацыйным полі, каб пра яго не забыліся, типа там, ну мы ж яго там ужо вызвалілі і ўсё, там сам вінаваты, сам захацеў вярнуцца. Все адно трэба падымаць і гэтую тэму трымаць. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі на сувязі быў палітычны аналітык, эксперт міжнароднай аналітычнай сеткі Research Solution Ігор Тышкевич. Дзякуй вялікі, Ігор. Яшчэ раз нагадываю ўсім пра тэлеграм-канал і YouTube канал Ігора Тышкевича. Спасылачкі ёсць у нас у апісанні гэтага відэа. Подписывайтеся, калі для вас гэта бяспечна. Чытайце, глядзіце, сачыце, аналізуйце. Ну і як там Ігор любіць казаць, рабіце свае высновы. Нікому не
не трэба верыць нават яму, але я Ігару веру. Не варто. Ну, трэба думаць сваёй галавой. Можна пагаджацца, не пагаджацца. Трэба думаць, канешне, але ну пагаджацца, не пагаджацца, але скажем так, прымаць некія каментары, аргументы, факты і ўсё астатняе ўсё ж таки варта даведама, а не адразу так адхіляць, нягледзячы на што. А вот так што слухаем Ігора Тышкевіча і слухаем Еўрарадыё, падпісваемся на наш YouTube канал. Да сустрэчы, жыве Беларусь.